Евангелие паводле Марка. Вучні Езуса забыліся ўзяць хлеба і мелі з сабой у чоўне толькі адзін бохан хлеба. Тады Езус загадаў ім: «Глядзіце, асцерагайцеся закваскі фарысейскай і закваскі Ірада». А яны разважалі між сабою, што не маюць хлеба. Пазнаўшы гэта, Езус сказаў ім: «Чаму разважаеце, што не маеце хлеба? Хіба не разумееце і не ведаеце? Ці яшчэ скамянелыя сэрцы вашы? Маеце вочы і не бачыце? Маеце вушы і не чуеце? Ці не памятаеце, колькі поўных кашоў рэштак вы сабралі, калі я разламаў 5 хлябоў на 5000? Яны адказалі яму: 12. А калі я разламаў 7 хлябоў на 4000, колькі поўных кашоў рэштак сабралі вы? Яны адказалі: 7. Тады сказаў ім: «Усё яшчэ не разумееце?»